На тэрыторыі турыстка-экскурсійнага комплексу «Лысая гора» у гэтым годзе размясціўся палатачны лагер «Алімпіец». У ім адпачываюць дзеці, якія наведваюць секцыі Цэнтра фізкультурна-аздараўленчай работы з насельніцтвам Шклоўскага района. Наша здымачная група з'ездзіла ў госці да дзяцей і даведалася, як ім жывецца ў паходных умовах. У гэтым годзе надвор'е як ніколі спрыяльнае для адпачынку на прыродзе. Таму 20 чалавек, якія прыехалі ў лагер «Алімпіец», выбралі менавіта гэты від летняга баўлення часу. Яны прабудуць 9 дзён у маляўнічым месцы на тэрыторыі турыстка-экскурсійнага комплекса «Лысая гора». Лагерь оборудован палатками, кемпингом для приема пищи, летними душами, стандартными душами, которые находятся в домиках, туалеты. Все условия созданы для того, чтобы деткам было здесь хорошо и весело. Зорное небо, песни под гитару, ночное вогнішча, романтика палатачных лагераў. Аднак гэта ўсё ўвечары, а пакуль дзень і зусім іншыя клопаты. Дапамагчы важатым прыгатаваць ежу, памыць посуд, потым паспець прыбрацца ў палаткі і, канешне, пагуляць у любімыя спартыўныя гульні. Так как лагерь у нас спортивного направления, поэтому весь упор идет на спортивно-оздоровительные мероприятия и также развлекательные мероприятия, такие как футбол, волейбол, бадминтон, дартс. Жыхарам лагера ад 7 до 17 гадоў. Многія з іх займаюцца ў розных спартыўных секцыях і прыехалі ў лагер, каб адтачыць свае навыкі на трэніроўках, пасябраваць з равеснікамі і проста добра адпачыць. Я занимаюсь футболом, из-за этого я приехал в лагерь. А что тебе больше всего здесь нравится? Здесь мне нравится, что за нами ухаживают, кормят, игры настольные, дартс есть. Я приехал в лагерь, потому что я занимаюсь борьбой, и мне тут очень нравится. Мы тут играем в баскетбол, волейбол, дартс, выбивало, шашки, шахматы. А не боишься спать в палатке? Нет, дома, конечно, хорошо, но в палатке еще лучше. Тут свежий воздух, и комары не кусают. В лагере можно тут отдохнуть, можно что-то на костре пожарить. Тут кормят очень вкусно. Мне нравится манная каша и гороховый суп. Варта адзначыць, што такі адпачынак вельмі насычаны і карысны. Правесці 9 дзён на прыродзе, завесці новыя знаёмствы, стаць больш вынослівым і самастойным, чым не мара любога дзіцяці. Усяго за 2 змены ў лагеры «Алімпіец» аздаровяцца і адпачнуць перад пачаткам навучальнага года 40 дзяцей. Другі заезд рабят чакаецца 30 ліпеня.